На якія танцы сабраўся Лукашенко, куды ён адправіў свайго чыноўніка і які навагодні цуд адбыўся з лістом беларускай дзяўчынкі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Кадравыя перамены адбыліся ў адміністрацыі Лукашэнкі. Адтуль сыходзіць вядомы чыноўнік Максім Ермаловіч. Ермаловіч пачынаў з падатковай інспекцыі, але пасля зрабіў добрую кар'еру. Паспеў папрацаваць і міністрам фінансаў, і беларускім паслом у Великабрытаніі. Улетку 22-го года Ермаловіча знялі з пасады пасла і вярнулі бліжэй да цела. Яго прызначылі намеснікам кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Але ж, як бачым, ненадоўга. Цяпер Ермаловіча адправілі на працу ў Еўразійскую эканамічную камісію, дзе ён будзе міністрам па канкурэнцыі і антыманапольным рэгуляванні. Грошы не пахнуць. Прынамсі для некаторых беларускіх гумарыстаў. Стала вядома, што Вадзім Галыгін будзе вядучым святочнай перадачы на расійскім першым канале. Запіс перадачы ўжо адбыўся. У эфір яна выйдзе ў навагоднюю ноч. Тое, што першы канал сёння адзін з галоўных рупараў пуцінскай прапаганды, Галыгіна, падобна, не хвалюе. Ён зразумеў, што праз антываенныя выказванні некаторыя шоумены цяпер не хочуць супрацоўнічаць з тэлеканаламі, а некаторых не хочуць браць і самі каналы. Адпаведна, на гэтым можна добра зарабіць тым, хто вырашыў маўчаць і не звяртаць увагі на маральны бок. І цяпер Вадзім паспяхова выкарыстоўвае сітуацыю. Год таму ён замяніў Івана Урганта і стаў вядучым расійскага залатога грамафона. Цяпер вось навагодняе шоу на першым канале. Сапраўдны навагодні цуд. Гісторыя, вартая галівудскага навагодняга фільма, здарылася ў Беларусі. Дзяўчына распавяла ў тыктоку, што выпадкова атрымала ліст ад дзіцяці ў інтэрнаце. Невядомая дзяўчынка пісала роднай маме пра тое, што ёй патрэбныя 2 пары белых шкарпэтак і прасіла даслаць іх у якасці навагодняга падарунка. Але дзяўчынка з інтэрната забылася пазначыць на канверце горад і, хутчэй за ўсё, Белпошта паспрабавала яго даставіць, ведаючы толькі імя і прозвішча адрасаткі. У выніку маці дзяўчынкі ліст не атрымала, але яго атрымалі неабыякавыя людзі, а дакладней тая самая блогерка. Яна разам са сваім хлопцам і сяброўкай сабрала невялікую пасылку для дзяўчынкі з інтэрната. Само сабою былі і шкарпэткі, але таксама і мілы нататнік і шмат прысмакаў. Вось такая добрая навагодняя гісторыя. Дзіўная заява Мікалая Халезіна. У перадачы Белсата, шчыра кажучы, кіраўнік свабоднага тэатра і грамадскі дзеяч раптам загаварыў пра падзеі 20-го года. Па яго словах, падчас пратэстаў з Лукашэнкам вяліся перамовы, і яму нібыта прапаноўвалі выезд з Беларусі. Халезін кажа, цытата: «Мы прапаноўвалі варыянт адлёту. Быў чалавек, які даваў гарантыі бяспекі, і нават яго дзеці былі за гэта». Канец цытаты. Але ж калі верыць Халезіну, то Лукашенко адмовіўся. Ён не ўдакладніў, хто гэтыя «мы», пра якіх ён кажа, хто даваў тыя гарантыі Лукашэнку і хто вёў перамовы з ім. Таксама вядучая пацікавілася, адкуль Мікалай Халезін ведае, што на выезд нібыта пагаджаліся сыны Лукашэнкі. Адказ быў такі: «Не магу казаць, бо гэта пытанне бяспекі іншых людзей». Так што заява Халезіна, канешне, гучная, але ж доказаў пакуль што ніякіх няма. Дарэчы, сам Лукашенко сёння ідзе на танцы. У палацы Незалежнасці сёння праходзіць моладзевы баль. Звычайна яго адкрывае Лукашенко, які пасля танчыць з нейкай чарговай маладой прыгажуняй. І для некаторых дзяўчат гэтыя танцы адкрываюць пэўныя кар'ерныя магчымасці. Адной з самых славутых бальных партнёрак Лукашэнкі стала Марыя Васілевіч, якую неўзабаве абралі дэпутаткай палаты прадстаўнікоў. А летась з Лукашэнкам танцавала 19-гадовая Настасья Казырыцкая, удзельніца конкурса «Міс Беларусь» і работніца ўпраўлення адукацыі Фрунзенскага раёна Мінска. Пасля яе зноў бачылі ў кампаніі Лукашэнкі. Казырыцкая была з ім на балі выпускнікоў, а таксама сядзела побач на святкаванні Дня незалежнасці ў Вялікім тэатры. Так што паглядзім, з кім будзе танцаваць Лукашенко цяпер. Хутчэй за ўсё, імя і твар новай абранніцы мы ўбачым яшчэ не раз. Азаронак ідзе ў дэпутаты. Праўда, не той самы, але яго дзядзька. Аказваецца, што ў сумна вядомага прапагандыста Рыгора Азаронка ёсць сваяк, які працуе чыноўнікам у Лепелі. Гэта яго дзядзька Віктар Азаронак. Пакуль што ён працуе намеснікам старшыні лепельскага райвыканкама і адказвае за ідэалогію і сацыяльную сферу, пытанні адукацыі, культуры і аховы здароўя. Але ж, як бачым, яму вельмі хочацца ў сталіцу, і ён збіраецца балатавацца ў дэпутаты па сваёй лепельскай
акрузе. Прычым, верагодна, пройдзе, бо пакуль што Віктор Азаронак увогуле адзіны кандыдат па той акрузе. Віктор Азаронак родны брат бацькі Рыгора Азаронка Юрыя, які таксама быў вядомым прапагандыстам. Супадаюць у іх не толькі імёны па бацьку і прозвішчы, але і погляды. У мясцовых раёнках будучы дэпутат славіў Лукашэнку, асуджаў эмігрантаў і краіны захаду, а цяпер, падобна, атрымае за гэту цукерку ў выглядзе дэпутацкага крэсла. Гродзенскі пенсіянер звярнуўся ў міліцыю з незвычайнай скаргай. Аказалася, што дзядуля зайшоў у мясцовую установу з гульнявымі аўтаматамі, каб скарыстацца прыбіральняй, але пасля не стрымаўся і вырашыў папытаць сваю удачу на аўтаматах. У выніку мужчына прайграў абсалютна ўсю сваю пенсію і так расстроіўся, што не прыдумаў нічога лепшага, як пазваніць сілавікам і паскардзіцца. Маўляў, як жа так? А дзе хаця б які-ніякі бонус? Цяпер міліцыя абяцае правесці праверку, але ж, здаецца, пенсіянер і сам добра разумее, хто вінаваты ў гэтай сітуацыі. А ў Магілёве знайшлі цырульню, дзе спыніўся час. Там нічога не мянялася яшчэ з 90-х гадоў. Папулярны блогер Женя Онегін схадзіў туды пастрыгшыся і зняў свае ўражанні на відэа. Ён кажа, што ў цырульні ўсё засталося так, як было 2 ці 3 дзесяткі гадоў таму. Абсталяванне, шафы, стулы, фены, тэлефон – нічога не мянялася. Кожная дробязь захавалася і знаходзіцца ў добрым стане. Майстрам у цырульні працуе Наталія, якой зараз 65 гадоў. Яна тут з першага дня працы, а стрыжка абышлася хлопцу усяго толькі ў 5 рублёў. Прычым блогер сказаў, што пастрыглі яго лепш, чым у сучасных барбершопах. Можа, папулярнасць серыяла «Слова пацана» грае сваю ролю, але відэа з цырульні сабрала ўжо больш за 1,5 мільёны праглядаў, а ў каментарах у асноўным суцэльнае замілаванне сціплай цырульняй. У Мінску раскрылі злачынства праз чвэрць стагоддзя. Усё здарылася ў навагоднюю ноч 25 гадоў таму. 31 снежня 97 года сталічны прадпрымальнік паехаў на сустрэчу з кампаньёнам і знік. Праз некалькі дзён ад яго паступіў званок знаёмым. Мужчына прасіў пазычыць яму 53 000 даляраў, але дзе ён і што з ім казаць не хацеў. Вядома было, што ён меў праблемы і мусіў вярнуць доўг у 60 000 даляраў, але ж не меў такіх грошай. Тады следчыя не змаглі высветліць, дзе бізнесмен і што з ім здарылася. Нечаканы працяг адбыўся праз год. Тады знаёмыя зніклага, якім ён быў вінен грошы, нечакана атрымалі пасылкі з бомбамі. Абышлося без ахвяр, але на адной з пасылак эксперты заўважылі адбітак пальца. І толькі сёлета, калі той стары адбітак супаў з адбіткам жыхара Гомельшчыны, стала вядома, што адбылося 25 гадоў таму. Аказалася, што і кампаньён бізнесмена, і той, хто пазычыў яму грошы, стаміліся ад даўгоў і вырашылі пытанне радыкальна. Калі бізнесмен паехаў на сустрэчу, яго звязалі і некаторы час утрымлівалі на здымнай кватэры. Там прымушалі званіць знаёмым і шукаць грошы. Калі нічога не атрымалася, мужчыну вывезлі ў лес, дзе і закапалі. А пасылкі з выбухоўкай мужчыны адпраўлялі самі сабе, каб усе думалі, што зніклы на самай справе жывы і цяпер спрабуе вось так пазбавіцца ад крэдытораў. У выніку толькі цяпер следчыя знайшлі цела бізнесмена ў лесе. Па справе затрымалі 6 чалавек, 5 пакінулі пад вартай. Падобна, што ім пагражаюць абвінавачванні ў выкраданні чалавека, вымагальніцтве і забойстве. Але ўсе падрабязнасці будуць вядомыя пазней, бо расследаванне яшчэ працягваецца. А ў мінскім банку скралі 17 000 еўра проста пасярод белага дня. Жыхар Гродна захацеў набыць аўто з Еўропы, і каб перавесці грошы на замежны рахунак, ён знайшоў праз знаёмых чалавека, згоднага дапамагчы з афармленнем. Гродзенец узяў грошы і прыехаў у Мінск, дзе сустрэўся з тым пасярэднікам у аддзяленні аднаго з банкаў. Але далей пачаўся цырк. Той пасярэднік, як толькі атрымаў грошы, проста выбег з будынку, сеў у машыну без нумароў і кінуўся на ўцёкі. Праўда, няўдала. Пацярпелы пайшоў у міліцыю. Хутка затрымалі і рабаўніка, і 2 ягоных памагатых, якія былі ў той машыне. Цяпер іх чакае крыміналка, а гора-рабаўніку свеціць да 8 гадоў калоніі. Не спыняюцца палітычныя затрыманні. Цяпер схапілі звычайнага вартаўніка аднаго з гаражных кааператываў. Мужчыну прымусілі на камеру расказваць, што ён пісаў каментары для падтрымкі пратэсных настрояў і заклікаў да пакарання смерцю сілавікоў. А таксама напісаў «Жыве Беларусь» і «Слава Украіне» і, прабачце за цытату, «Бога няма, РПЦ гаўно». Што цяпер чакае мужчыну, пакуль невядома. А былога палітвязня зноў адправілі ў калонію.
Уладзімір Запольскі правёў на волі менш чым паўгода. У студзені ён выйшаў пасля 2 гадоў калоніі, якія адбываў за каментары па справе Зельцера. Але ўжо ў маі яго затрымалі і адправілі ў СІЗА, прычым зноў за каментары. Запольскага абвінавацілі ў абразах Лукашэнкі і прадстаўнікоў улады і цяпер выпісалі яму 1 год калоніі. Калі вы думаеце, што падтрымка Лукашэнкі альбо маўчанне выратуюць ад праблем, то зусім не. Працягваюцца прыгоды старшыні гомельскага праўладнага прафсаюза Тацяны Хацковай. Не так даўно Хацкову затрымалі і асудзілі на 15 сутак за экстрэмізм. У яе соцсетках знайшлі спасылку на нейкую забароненую уладамі інтэрнэт-суполку. Хацкова бажылася, што ні ў чым не вінаватая. Маўляў, яна згубіла свой тэлефон і тую спасылку размясціў нехта іншы. Але ж у судзе ёй не паверылі і адправілі сядзець на суткі. Далей весялей, бо цяпер з гомельскага сайта прафсаюзаў банкаўскіх і фінработнікаў, якім кіравала Хацкова, раптам знікла яе прозвішча. Падобна, што пасля сутак за экстрэмізм жанчыну проста звольнілі з працы. Лаяльнасць, як бачым, не дапамагла. Ну і на развітанне пару добрых словаў ад легендарнага Маляваныча. Аднойчы у мудреца запыталіся, у чым мэта жыцця? Не ведаю, адказаў ён. А ў чым яе сэнс? Не ведаю, адказаў мудрэц. Дык што ж тады твая мудрасць ведае пра жыццё? Мудрэц усміхнуўся. Для жыцця не так важная мэта і сэнс. Галоўнае адчуваць яе смак. Бо лепей есці пірог, чым разважаць пра яго. Калі вы любіце, вы перастаеце быць проста чалавекам, а робіцеся водарам. Вы не проста ходзіце па зямлі, а лунаеце над ёй. Вось гэты стан закаханасці ёсць галоўнае ў жыцці. І неважна, во што вы закаханыя, у жанчыну, у працу, у мір, альбо ў жыццё. Таніна, Гуэра. Всё будзе добра. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свае заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.